Вітаем вас, шановныя сябры, у гасціннай беларускай хаце. Сёння мы з вамі бліжэй спазнаем традыцыі беларускай нацыянальнай кухні. Цудоўную і багатую спадчыну маюць беларусы. Яна стваралася нашымі продкамі на працягу стагоддзяў. Нам зразумела, што мы моладзь, працяг папярэдніх пакаленняў і падмурак для будучых. Сёння мы карыстаемся спадчынай продкаў. Шануем і ўславляем свой родны край. Мой край, мой рай бульбінашытны, зеленадолы, залаты, як песня маці старажытны, як песня любай малады. Калі на свеце нехта дзесьці умее добра працаваць, то умее ён і смачна з'есці, і адпаведна згатаваць. Шматвяковую, вельмі багатую і цікавую гісторыю мае беларуская кухня, якая аказвала ўплыў на кухні суседніх народаў: рускую, украінскую, польскую, літоўскую, латышскую. У сваю чаргу, яны ў значнай ступені ўплывалі на беларускую кухню. Беларус любіць смачна паесці, а без чаго нельга ўявіць і сёння, і паўсядзённы, і святочны стол. Канешне, без хлеба. Хлеб – аснова ўсяго. З хлебам ішлі на радзіны, у сваты, на вяселле. Хлеб – сімвал павагі да людзей. Хлебам солю беларусы сустракаюць дарагіх гасцей. Прыміце і вы ад нас гэты хлеб у знак пашаны. Хлеб – неад'емна часта нашай нацыянальнай кухні, наша штодзённая ежа. Цяжка ўявіць сабе беларуса, які не спажывае хлеб. Смак нашага чорнага хлеба адчуеш толькі тады, калі на некаторы час будзеш пазбаўлены магчымасці яго есці. Па наяўнасці хлеба меркавалі пра дастатак працоўнай сям'і. Беларусы выхоўвалі павагу і беражлівыя адносіны да хлеба з дзяцінства. Калі кавалачак яго ці крошкі выпадкова падалі са стала, то яго шаноўна падымалі, прасілі прабачэння ў Бога, абціралі і з'ядалі самі, калі кавалак быў вялікі. Ці аддавалі хатняй жывёле, але ніколі не выкідвалі. Здзекавацца з хлеба – вялікі грэх. Шмат добрых слоў сказалі мы пра хлеб. А вось другім сваім хлебам беларусы лічаць бульбу. О, бульба, мы цябе ўслаўляем, свой стол без бульбы не ўяўляем. Ты – бульба. Хлеб другі ў нас, спажыўных рэчаў запас. У Беларусі бульба з'явілася зусім нядаўна, каля 200 гадоў назад. Бульбу вырошчваюць і спажываюць ва ўсёй Еўропе, але самая смачная расце ў нас, у Беларусі. Нездарма беларусаў называюць бульбашамі. Бульба практычна не знікае са стала беларусаў ва ўсе поры года. Яе вараць, пякуць, тушаць, запякаюць, фаршыруюць і начыняюць. З яе гатуюць супы, салаты, піражкі, хрушчы і яшчэ шмат чаго смачнага. Беларусы ведаюць каля 1000 страў з бульбы. Печаная бульба – гэта казка. Паскрабеш нажом і калі ласка, жоўтая скарынка, як пірог, будзеш уплятаць за трох. Трапіш да кабеціны рахманай, паспытаеш, друг мой дарагі, дранікі са свежаю смятанай, бабку, клёцкі, нават пірагі. З нашай бульбы 1000, не меней, смажаць і гатуюць розных страў. Я ўсхапіўся і з натхненнем песню пра бульбу праспяваў. Thank you.
корисні поради, які допоможуть приготувати бульбу. Каб бульба зварена у лупінах, легше й очищалась, потрібно одразу після варки облити її холодною водою. Бульбу легш варити у лупінах, у ній більше заховуються вітаміни. Каб тертая бульба для оладок не потемніла, уліть її крыху молока. Чи добавте тертую сырую цибулю. Калі треба хутка зварити бульбу, покладзі у ваду лыжку маргарину. А дварная бульба буде смачнейшая, калі добавите дві дольки чесноку, лаўровый ліст ці крыху кропу. Саліць бульбу лепш за 5-10 хвілін до конца варки, дякуючи чому у бульбе заховується больш мінеральних солей. Менш губляється вітамін С, калі варити бульбу на пары. Нелька, конечно, уявить себе наш стол без блинов. Блины у белорусов не только одна из самых любимых штодённых страв, а и старожитный символ народных свят и обрядов. У разных регионах краины с блинами связаны особливые сакральные традиции. Блины обовязково готовали для ритуала поминания померных. Их же особливые дни ставили на стол, частуючи духов предков. Весной перший раз выгоняючи живёлу на пашу, пастуху обов'язково давали блин, каб не выводилася живёла. Лічилося, что гэтыя бліны призначаюцца дзядам. З допомогою бліном дзяўчаты варажылі на каляду, а сустрэўшы свайго нараджонага, на другі дзень вяселля маладая жонка павінна была напячы бліном і накарміць імі гасцей. Вядома, без бліном немагчыма уявіць масленіцу. Старажытнае славянскае свята. Праводзім зімы і сустрэчы вясны. У Беларусі бліны пякуць паўсюдна, у будні і ў святы. Акрамя тоўстых бліноў, беларусы вельмі любяць і тонкія, наліснікі. З рознымі начынкамі, з тварагу, павідла, мяса. Іх падаюць гарачымі. Гэта вельмі смачныя, духмяныя, прывабныя канверцікі з румянай скарыначкай залацістага колеру. Начынку можна падабраць на любы густ. Дзяўчаты стараюцца смачна пачаставаць і ўсім. І ў кожны канверцік укладваць кропельку сваёй душы. Нельга не закрануць сёння і любімы фрукт беларусаў яблыкі. Яблыкі здаўна былі добрай сабе віной, і без іх не абходзіліся ніводныя святочныя бяседы. Нездарма ж нарадзілася мноства прыказак і прымавак пра яблыкі. Любую немач яблыкамі за адзін, месяц жнівень яблыкамі пахне, на другі спас і жабрак яблык з'есць. Нездарма у народзе кажуць, што за дзень трэба з'ядаць два яблыкі, адзін раніцай для прыгажосці, другі ўвечары для здароўя. Мачанка. Страва з сала, каўмяса ці каўбасы, падкалочаная мукой. Хрушчы, мучны выраб печыва. Лядоўня, склеп з лёдам для захоўвання прадуктаў. Налісники, тонкія бліны з пшанічнай мукі. Панцак, суп з пярловых круп. Локшыны, самаробныя макароны. Крупеня, грыбны суп з каляровымі крупамі. Кулага, густая каша з мукі, аздобленая ягадамі. Жур – негусты аўсяны кісель. Ламанцы – мучная страва. Пячыста – усякае смажанае мяса. Узвар – адвар з ягад, траў і іншага. Галушка – круглы камяк, скачаны з нечага мягкага. Поліўка – дужа тлусты гарачы суп, падброўны мукой. Праснакі – прэсны хлеб. Вялізныя клёцкі з цёртай бульбы, начыненае мясам. Алей, сланечнікавае масла, халаднік, халодны суп з мяса і агуркамі. Гушча, наліваная пшанічная каша, залацістая, з гарачым малаком. Бярозавік, сок бярозы. Напрыканцы нашага выступлення мы хочам сказаць, што ганарымся сваёй цудоўнай радзімай і стараемся зберагчы яе традыцыі. І пажадаць вам, каб на вашых сталах заўсёды стаялі смачныя і самыя найлепшыя беларускія стравы, якія не заменіш нічым. Народ беларускі, гасцінны народ, і любіць прыгожыя святы, дзе столькі вясёлых, цудоўных прыгод,
Де стол накривають багато. Ми віримо, що звичаї наші не умруть. Майстерство народу не стухне. Нехай же традиції наші живуть. І у піснях, і у святах, і у кухні. Дякуємо за увагу.